Добрый дзень усім добрым людзям. Вось збіў сабе траву, нарыхтаваў на зіму для жывёлы пры дапамозе вось гэтай цудоўнай касілкі КН1. Косіць яна не вельмі чыста, застаюцца длінныя такія дубцы, калі трава даўгая, але ўсё ж тым не менш нарыхтаваў. І зараз я гэта ўсё поле прыведу ў парадак, каб было роўненька і прыгожа касілкай уже КРМ-2. Вось з гэтага боку добра бачна, як яно выглядае роўненька і чыстенька, а з гэтага боку ось так лахматенька. І потым тое, што яно перамоліць, а яно будзе потым выглядаць прыкладна вось так, я таксама нарыхтую і таксама жывёла гэта ўсё з'есць зімою. Так выглядае скошанае гэта поле, гэты газон пасля таго, як па ім прайшла газонакасярка КРМ-2. Перабіла ўшчэнт. І калі мы пасля касілкі КН1 у нас было сена як сена, то тут уже у нас атрымалася як пух, вось такое. Але таксама, калі яго высушыць, жывёліны будуць з задавальненнем яго есці. Успамін цёплага лета. Усім усяго найлепшага.